Восеньскае прывітанне ўсім слухачам канала Культура дасылаюць гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка, вядучы Владзімір Трапянок. Шаноўныя, сёння ў межах праграмы «Радыётэатр лепшае» мы завяршаем цыкл да стагоддзя купалаўскага тэатра. Нагадаю, з кастрычніка, вось ужо амаль цэлы год, мы стваралі анталогію сумесных запісаў. У яе ўвайшлі радыёверсіі спектакляў тэатра імя Янкі Купалы, зробленыя і захаваныя на беларускім радыё з канца 1940-х гадоў і да нашых дзён. Сёння вы пачуеце запіс, які летась ажыццявіў канал «Культура». Да 80-годдзя з дня нараджэння рэжысёра-купалаўца, народнага артыста Беларусі Валерыя Раеўскага, мы стварылі радыёверсію спектакля «Чорная панна Нясвіжа» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Гэты твор упрыгожвае афішу купалаўскага з пачатку стагоддзя і па-ранейшаму не страчвае прыцягальнасці і любові публікі. Называю склад выканаўцаў роляў у нашай радыёверсіі. Ад аўтара заслужны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР Аляксей Дудараў. Барбара Радзівіл, магнатка Вялікага княства Літоўскага, актрыса Валянціна Гарцуева. Жыгімонт Аўгуст, польскі кароль, акцёр Павел Астравух. Радзівіл Чорны, нясвіжскі князь, стрыечны брат Барбары, акцёр Аляксандр Паўлаў. Радзівіл Руды, ваявода, родны брат Барбары, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Ігар Дзянісаў. Бона Сфорца, польская каралева, маці Жыгімонта Аўгуста, заслужаная артыстка Аўтаномнай Рэспублікі Крым Алла Ельяшевіч. Мнішак, прыдворны акцёр Сяргей Чуб. Бжэнка, актрыса Валянціна Гарцуева. Над запісам працавалі рэжысёр-пастаноўшчык Валерый Раеўскі, кампазітар Віктар Капыцько, рэжысёр Ліка Пташук, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Владзімір Трапянок. Чатыры з паловай стагоддзі жыве паданне, што ў Нясвіжы, у старажытным парку каля замка Радзівілаў, апоўначы з'яўляецца прывід чорнай панны, якая да гэтага часу аплаквае сваё загубленае каханне. Нясвіж. Лета 1551 года. Замак Радзівілаў. Уваходзяць князь Радзівіл Чорны, князь Радзівіл Руды і Мнішак. Мяне прыслала каралева Бона даведацца, што робіць тут кароль. Пасля хаўтур сястры ён мне сказаў, што хоча нейкі час жыць у Нясвіжы, пабыць ля дрэў, што бачылі яе, і пахадзіць па парку, дзе сцяжынкі хаваюць цеплыню яе слядоў. Вось уже месяц неўпрыкмет прайшоў, і боль ва ўсіх суцішыўся, а ён, як цень блукае, безупынна плача. Скажу па шчырасці, у Кракаве ўсе лічаць, што вы знарок трымаеце яго і хочаце, каб жыў кароль у княстве, каб па Барбары вечна смуткаваў. Не па Барбары, а па каралеве. Па каралеве? Ён наш кароль. Як караля мы можам затрымаць? Ён гаспадар Літвы і майго замка і муж нашай нябожчыцы сястры. Паўгода Польшча ўжо без караля. Бязладдзе ўсюды. І даручыў мне сойм пры вашай дапамозе Жыгімонта вярнуць хутчэй у Кракаў на пасад. Ён каралеву пахаваў, дык навошта праз гэта і краіну ўсю хаваць? Я буду гаварыць з ім. Гэта марна. Ён размаўляе толькі з ёй. З кім з ёй? З Барбарай, з каралевай. Ён, пэўна, звар'яцеў. Вунь ён ідзе. Адыдзем прэч? Ды ён нас не заўважыць. Уваходзіць кароль Жыгімонт. Барбара, я ведаю, ты тут.
і твоя постаць тьмяна мільгае сярод дрэў. Не пакідай мяне. Усім на свеце тут кіруе д'ябал, ці Бог тут пекла нам усім зрабіў, навошта? Навошта нас спачатку было злучыць, з'яднаць у адно, так што я не заўважаў, не адчуваў, не бачыў, дзе ты? А дзе я? У нас былі адны вусны, адны рукі, адзін твар. І гэта ўсё па-жывому нехта разарваў, разрэзаў. Дзе ты? Дзе я? Дзе ты? Моя каханая. Дзе я? Душа моя. Забраная моя. Ты мёртвая. Ды не жывы і я. На гэткі покліч нават з таго свету, хто хочаш вернецца. Як ён кахаў яе. Кахаў. Ён і цяпер кахае. Вы спрабавалі што-небудзь зрабіць? Спытайце лепей, што не спрабаваў. Хаваў віно, ды ён яго знаходзіў. І гаварыў не раз з ім. Ён маўчыць. Не тое каралю вы падавалі. Вы пра жанчын. Я пра жанчын. Ды ён глядзіць праз іх, як мы праз шкло. Ён бачыць толькі барбу. Няхай наяве сваю мару бачыць. Дзіця маё, хадзі сюды. Уваходзіць Бжэнка, вельмі падобная на Барбару. О Боже, ці замагільны свет прыйшоў сюды, ці сам цяпер я ў свеце замагільным. Барбара, гэта ты. Супакойцеся, князь. Яна такая ж вам сястра і жонка каралю, як я вам маці. Бжэнка, дачка дробнага купца, кракаўская мяшчанка і распусніца. У 15 гадоў мела 4 палюбоўнікаў адначасова. Яе змясцілі на выхаванне ў манастыр, і там яе выпадкова заўважыла каралева Бонна, і ведаючы душэўны стан свайго сына, каб зменшыць яго болі, І пакулі... што? Яны вырашылі зрабіць каралеве Барбары замену? Можна сказаць, што і так. І замена гэта кракаўская курва. Князь, ну хто ж вінаваты, што такі твар, такія вочы, такая постаць, такія вусны дасталіся, не самай святой жанчыне каралеўства. Барбара была не так падобна на сябе, як гэтая істота на яе. Вашая сястра на нябёсах. І гэтая дзяўчо ёй не саперніца. Я зірнуў на караля, і мне стала страшна. Калі ён пабудзе ў такім стане яшчэ хоць тыдзень, ён памрэ. Кахаць нябожчыкаў вялікі грэх, дык няхай спусціцца на зямлю і вось, калі ласка, кахае копію. Яна верне яго да рэальнага жыцця, і мы не страцім караля. Усё супадае. Вочы, вусны, постаць. Скажы што-небудзь, мілая дзяўчынка. А самі спачатку бедную паненку да ложка зацягнуць, самі без перадыху ўсю ноч яе спакушаюць, а потым я вінаватая. Сціхні. Маўчу. Магутны Бог, вось два твае стварэнні, цудоўныя. Адно напоўніў ты высакародствам, розумам, пяшчотай, у другім прытулак бруду і граху. На свеце трэба ўсё ўраўнаважыць. Ты лепей, Бжэнка, князю, заспявай. На моры, на моры. Барба! Барбара! Я чула! Я веру ў гэта! Літасцівы Божа! Цішэй! Заснуў нарэшце ён. І дзякуй Богу, доўгім будзе сон. Вільня, 1543 год. Сад перад замкам Барбары Радзівіл. Ноч. Баль,
адшумеў, і ціша навакол. У чорным небе дрэмле ясны месяц, абліты цьмяным срэбрам лес і дол, і болей не чутно птушыных песень. Усімі зоркамі мяне цалуе ноч, ласкавы ветрык лашчыць грудзі і гладзіць цемра мне павейкі воч. Я зведаю, чаго не зведаць людзям. А я ўжо зведаў. О, Божа! Я ўбачыў тое, што хіба убачыць можа толькі Бог. Як вы пасмелі? Як дазваляць, каб цемра цалавала такія вусны? Усё, даволі прэч. Сыдзіце з воча, то я закрычаць павінна буду. Ды вам на што крычаць? Я закрычу. Літва! Твоя богиня сёння ўночы кахала месяц, а той кахаў яе. Я ўбачыў нерэальнае каханне і з зайздрасці свяціла захінуў свінцова-чорнай хмарай. Ён заходзіць. Я перамог. Ну, а цяпер пайшоў. Да сціплых паннаў ходзяць госці ранкам. Дык запрасіце, панна, калі ласка, і я прыйду за некалькі гадзін да часу запрашэння і чакаць ля брамы буду вас. Гэта асалода чакаць хвіліны, каб пабачыць вас. Ой, майстра гаварыць. Зусім не ўмею не гаварыць, не на жанчын глядзець. А што ж цяпер вы робіце? Малюся. Я не святая. І таму вышэй. Усё, ідзіце, хлопчык мой. Бывайце, даруйце. Я болей не прыйду. Не прыйдзеце? А як жа запрашэнне? Ці ветліва? Дык запрашэння ёсць? Вы неяк разгубіліся? Чакаю вас у замку. Бывайце, моя панна. Скажите мне, кого я запросила? Я Жигімонт. О, Боже, королевич! Кракаў. Палац на Вавелі. У пакоях каралевы Боны з'яўляецца мнішак. Што у Вільні робіцца? І як там каралевіч? Жыве, як і належыць маладым. Вясёлы баль змяняецца банкетам, банкет затым змяняецца на баль, але часцей бываюць паляванні. Без рызыкі? Без рызыкі, вядома. Ён многа п'е? Не дужа, нейкі келіх. Ці мае ён жанчын? О, каралева, у такім узросце... Мне ўсё вядома пра ягоны ўзрост. Пытаюся, жанчыны у яго ёсць? Так, ёсць ужо. І хто ж яны? Яна? Брыльянт найпершы ў вялікім княстве. Так кажа каралевіч. Яна адна ў яго? Мая нябожчыца маці, калі добразычлівыя суседзі казалі, што ў яе мужа, майго, спадзяюся, бацькі, вельмі шмат жанчын, казала мудра і глыбока: чым больш, тым менш, абы адна не завялася. Яна ў яго адна? Яна ў яго адна. Відаць, дурная пакаёўка замка. Ім аддаюць каханне хлопчукі. Ваш сын высакародны, каралева. Высакародныя ж кахаюць каралеў, альбо нікога. У Вільні каралева? Там нават роду добрага няма. Той род магутны. Гэта радзівілы. Што?
Радзівілы? Хочаш ты сказаць, і хто ж яна? Барбара? Ён трэці месяц з ёй ужо шчаслівы. Ён вершы піша. Неадкладна прывесці Жыгімонта ў Кракаў. Усё, ідзі. Усемагутны Бог, як ты дазволіў. Чорная блудніца, нікчэмнасць, ведьма дзікай Літвы, разбэшчаная дрэнь майго дзіцёнка спіхнула ў багну бруду і граху. Яна звела ў магілу свайго мужа. Ёй не хапае соцень мужикоў, каб спаталяць юрлівыя жаданні. І ёй цяпер патрэбны Жыгімонт. Я сына ад цябе абараню. Перад табой сцяна агню паўстане. Вільня. Спальня Барбары. Ноч. Ці дзень, ці ноч цяпер на белым свеце. Цяпер на свеце толькі ты і я. І зоркі ўсе на наша ложа свеціць. Каханая, каханая моя. Здаецца мне, я толькі што памерла. І нарадзілася. Мінулае маё ляжыць цяпер на могілках далёка. І там не я. І там не я. Я толькі першы раз дыхнула, заплакала. І я яшчэ дзіця. Жывая мама. Бацька на руках мяне ласкава гушкае, а потым бягу па парку. Родны мой нясвіж, моя Літва, мае лясы і пушчы. Я чыстая. Нічога не было, што без цябе. Сплыло. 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 Спі. Спі, любая. Барбара! Барбара, Што вам трэба? пагаварыць. Пагаворым заўтра? Што адбылося, каб сярод начы ламіцца ў парты ў дзверы да жанчыны? Не да жанчыны, Барба, да сястры. Так, да сястры, што гонар свой згубіла. Брат мой, Якай бы толькі свой. Ты гонар роду збэсціла. пра што ты? У княстве сёння кожны дурень знае, што ты наложніца. Ты дзеўка Жыгімонта. Падсцілка каралеўскага сынка. Вы за абразу сплоціце спаўна, прасіце прабачэння. За што прасіць? Ці я сказаў няпраўду? Тады чаму вы тут сярод начы? Мой брат, дазволіць гэта можа раўнівы муж, але ж ты мне не муж. І я шкадую, што яго няма. Інакш бы ён абараняў твой гонар. Абараняў бы гонар Радзівіла. Што ж я такого грэшнага зрабіла? Хіба ў мяне каханкаў не было? І хіба ты пра іх зусім не ведаў? Яны былі ніжэйшымі за вас. Яны заўжды былі для вас як слугі, як цацкі, як забава, як капрыз, як неабходнасць маладой жанчыны. І ты на іх увагі не звяртаў. Глядзеў спакойна, як сястра грашыла. Калі ж на гэта ложа ласкай Божай узышоў вось ён, адразу ж вы прыбеглі. Я зараз побач Бога адчуваю. Кахаю, мілы брат мой. Я кахаю. Ты нарадзілася, сястра, не для таго, каб некаму быць простаю каханкай. Хай ён хоць каралевіч, хоць кароль. Я вас прошу, покиньте мою жонку.
Прашу, браты, бо я вам дараваў. Даруй ты, Барбара, за абразу. Цябе абразіла братэрская любоў, а не браты. Кажу яшчэ раз. Гэта моя жонка. Вы павянчаліся? Паклікаць святара? Мне ўсё адно. И мне. Тады паклічам. Прыймі нас, усялітасцівы Божа. Прийми нас, усялітостивый Боже. Прыймі, як непадзельнае адно. Прийми, як неподдельное одно. Прыймі нас, усялітасцівы Божа. Прийми нас, усялітостивый Боже. Адна душа, адно жыццё і кроў. Одна душа, одно життя и кровь. Ты есть любовь, и мы теперь любовь. Краков. Замок на Вавеле. Покои королевы Боны. Вітаю на коленях королеву. Вітаю і паведаміць хачу, што каралевіч, згодна вашаму загаду, ўжо едзе з Вільні ў Кракаў. Ён хутка будзе тут. У Вільні не змянілася нічога. Яна не надакучыла яму. Хто? Вільня ці... Барбара. Я засмуціць баюся каралеву, ды там хутчэй усё наадварот. Каб не мазоліць вочы гараджанам, ён паміж замкамі зрабіў таемны ход і ходам гэтым ходзіць да Барбары. О, Боже, каб так нізка апусціцца. Яшчэ даруйце. Ну, кажыце, што там? Ды гэта толькі плётка можа быць. Што там яшчэ? У горадзе балбочуць, што сын ваш абвянчаўся тайна з ёй. Кажу яшчэ раз, гэта толькі чуткі. А вуні каралевіч, я з вашага дазволу цяпер пайду? Ідзі. Матуля! Матуля, милая! Матуля! Сын мой. Королева, Боже мой, ну дайте мне обнять вас. Як сумаваў я там па роднай маці, як часта сніў вас. Ласкавым стаў ты, памужнеў. Цяпер сапраўдны рыцар. Жыццё ў Вільні на карысць пайшло. Ты не юнак. Чаму ж вы гэтак сумна? Юнак заўсёды робіцца мужчынам, а вось калі мужчына як юнак... Я не пра тое. Кароль, твой бацька занядужаў. Лекары кажуць, што заўтра ці пазаўтра трэба чакаць горшага. Надыходзіць час, калі адказнасць за лёс дзяржавы і людзей яе пераходзіць ад бацькі да сына. Да цябе. Як Бог распарадзіцца, яго воля. Традыцыя нашай дынастыі патрабуе, што кароль павінен узысці на пасад разам з каралевай. Каб сустрэць падрыхтаванымі непазбежнае, я накіравала паслоў да двара Габсбургаў, да імператара Карла. Навошта? Прасіць рукі прынцэсы Кацярыны Габсбургскай польскаму каралевічу Жыгімонту, будучаму каралю Польшчы. Вядома, гэта чыстая фармальнасць. Згоду імператара Карла маем даўно прызначаны дзень шлюбу. Калі? Праз месяц. Дай Божа каралю дажыць да гэтай падзеі. Паслоў вярнуць ніяк ужо не можна.
Яны ўжо там, ці заўтра будуць там. Тады і я паслом туды паеду. Навошта? Каб выправіць памылку, маці, што ненаўмысна зроблена была. Бо кожны дурань у гэтым свеце знае, жанаты муж сватоў не пасылае. Дык ты жанаты? Так, Калі ж цябе благаслаўляла яна гэта, і хто яна? Барбара, Радзівіл? Літоўская блудніца? ты абражаеш жонку маю, маці. Мяне таксама, значыць, і сябе. Якая жонка, Жыгімонт? Ты трызнеш? Я каралева абвянчаўся з ёй. Ты абвянчаўся? Без благаславення? Нас каралева Бог благаславіў. Нас абвянчалі, маці. Я жанаты. Яна моя. Моя на ўсё жыццё. Ты пра радзіму, ты пра Польшчу думаў? Каго ты на пасад ёй правядзеш? Каго? Яе! Паганую ліцвінку? Кароль Ягайла быў літоўскім князем. Ён продак мой. А значыць, я ліцвін. Багацце і вышэйшую уладу Бог шмат дае каму сярод людзей. Каханне ж, яго ласка для абраных. На ейным полі пабыло паўкняства. Яе душы нікога не было. Яна цябе, напэўна, апаіла. Спусціся на зямлю. Навошта, маці? Ще давядзецца быць зямлёй на зямлі. Размову скончым. Зараз я паеду. Сватоў да Габсбургаў павінны мы вярнуць. Яна ўжо там. Вярнуць іх немагчыма. Прынцэса ўжо невеста для цябе. Тады я на каленях перад ёй скажу: ты найцудоўнейшая ў свеце, і я люблю цябе, як родную сястру. Ты, можа, прыгажэй, ты лепей за Барбару, ды з ёй моя душа, маё жыццё і мары даруй мне. Я ні ў чым не вінаваты. Я не жаніх табе. Прымі мяне як брата. Бывайце, маці. Як ён змяніўся. Божа літасцівы. Што гэтая літоўская змея зрабіла з ім? З ціхага, сціплага, пяшчотнага хлопчыка, які так любіў, калі яго гладзілі па галаве, ён ператварыўся ў нейкую жорсткую, непахісную істоту, якой ніхто проч гэтай несвіскай сучкі не патрэбны. Яна дабрала яго ў мяне. Яна дабрала яго ў Польшчы. Ведьма. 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 Нясвіж. Парк перад палацам Радзівілаў. Навошта Жыгімонт у Кракаў з'ехаў, табе вядома? Захварэў кароль. І ўсё? Усё. Паехаў развітацца. А ці не развітаўся ён з табой? Пра што ты, брат? Паведамляюць людзі, ён з Кракава да габсбургскай прынцэсы раптоўна выехаў. На што? Прасіце рукі. Пакінь, мой брат. Да гэта проста смешна. Смех іншым разам і пра 200 слёз. А калі праўда? Гэтакая ж праўда, як я цяжарная. І вельмі хутка Жыгімонта сына нараджу. Даўно ўжо ў Вільні чэшуць языкамі. О, калі б так. Калі б, было б цудоўна. Ды толькі Бог нічога не дае. Ну так ці не так, а абвяргаць не варта. Хай чуткі ў Кракаў вецер данясе да слыха найяснейшага. Навошта? Каб ведалі, нашчадак Жыгімонта народзіцца не ў Польшчы, а ў Літве. І яго маці гожая ліцвінка, а не заморак з Аўстрыі. Всё, мне гэта непрыемна чуць. Барбара, ты Жыгімонту верыш? Ён кахае. Любоў жа, брат, заўжды вышэй за веру. Няхай бы так было. Тут холодна, сястра. Я пагуляю парку яшчэ трошкі. Мы цябе чакаем.
Ой, стала, як стала вутачка, тихо плакать. З'являецца мнішак, пераапрануты ў лахманы. Ясная панна, я вітаю вас і жадаю, каб вашае жыццё было такім жа чыстым і звонкім, як вашая песня, але не такім сумным. Дякую. Скажыце, чароўная панна, беднаму вандроўніку, што гэта за краіна? Вы ў вялікім княстве літоўскім. Панна мяне не зразумела. Я не пытаюся, якая гэта краіна. Я пытаюся, што гэта за дурная краіна. Чаму тут столькі дарог? Адны ростані. Еду гасцінцам на Вільню і раптам... Першы шлях проста прама. Другі прама і трошкі ўлева. Трэці прама і трошкі ўправа. Чацвёрты ў левы бок. Пяты ў правы бок. Шосты назад і ўлева. Сёмы назад і ўправа. Восьмы... А восьмым я прыехаў. Стаю, як дурань, і гадаю, а які ж на Вільню? Рымляне калісьці зрабілі так, што ўсе дарогі вялі толькі ў Рым, а тут... Тут все дарогі вядуць да чортавай матары. Дык дзе я, ласкавая панна? Гэта не Свіж, а да Вільні 2 дні шляху. Дякуй магутнаму Богу. Я выехаў з Кракава маладым дзецюком, а прыеду ў Вільню сівым дзедам. Якая краіна! Вы з Кракава? Што там чутно, скажыце? Там непагадзь, чароўная панна. Непагадзь у прыродзе і непагадзь у народзе. Стары Жыгімонт доўга памірае, а малады розуму не мае. А чаму так? Каралі не павінны доўга паміраць. Ад гэтага дзяржава слабее. І ўжо зусім не да твару быць закаханымі. Ад гэтага дзяржава чмурэе. А тут? Тут і тое, і другое. Ну, калі ты надумаўся паміраць, дык памірай, на здароўе. Дай народу радасна крыкнуць: «Кароль памёр, няхай жыве кароль!» Дык не, каторы год квохча скрыпіць, як не ведаю што. А ў каго ён закаханы? А ён закахаўся ў смерць, а тая круціць хвастом. Ну ты ж кароль! Ды атруціся ты на карысць народа, для шчасця народнага, усё адно ж памрэш! Вы казалі, што малады ў некага закахаўся. Тут і гаварыць няма пра што. Брыдота. Яго маці каралева Бона, італьянка. І паўднёвы тэмперамент усёй Італіі перайшоў да Жыгімонта. Ён з самага дзяцінства каго бачыць, таго і кахае. Перакахаў усіх фрэйлін яе вялікасці. І гэта будучы ўладар польскай кароны. Няшчасная краіна. Дык, а ў каго ж цяпер ён закаханы? Цяпер яму, мабыць, надакучылі вытанчаныя полькі і прыгожыя літвінкі. Бацька ляжыць на смяротным ложы, а ён едзе сватацца. Да каго? Да Кацярыны Габсбургскай. Паверце, яснавельможная панна, там няма на што і глядзець. Ды хіба ж яго зразумееш? Для яго іншым разам пакаёўка каралева, а каралева пакаёўка. Закахаўся, піша вершы. Захацелася аўстрыячкі. Ну дзе ж гэта бачна, каб жаніх сам паехаў прасіць рукі? Не, кажа, стану перад ёй на калені і буду стаяць да таго часу, пакуль не дасць згоду быць маёй жонкай. Вы гэта самі чулі? Гэта чулі усе прыдворныя і ведае ўся Польшча. Каралева Бона залівалася слязьмі, маліла не рабіць гэтага, бо вяселле з хаўтурамі ніхто не ладзіць адначасова. Ды хіба ж маладога жарабка зацугляеш? Паехаў. Ясная панна, калі да вас будуць сватацца,
Не давайце згоды італьянцу. Народзіцца сын ці дачка з тэмпераментам, як у Жыгімонта, і ўсё жыццё будзеце пакутаваць з імі. Дык да Вільні, кажаце, 2 дні? 2 дні. Неяк даеду. Скажыце, ясная панна, а ці не даводзілася вам рабіць у жыцці тое, чаго вы нават ніколі і не збіраліся рабіць? Мне давялося. За Бярэсцем на дарогу з ляснога гушчару выйшаў кудлаты сівы вяшчун і пытаецца, ці не жадае пан мець сродак, каб марудна-марудна памерці. Я яму адказваю, такі сродак я ўжо маю. Гэта маё ўласнае жыццё. Я тое і раблю ад нараджэння, што марудна-марудна паміраю. А ён кажа, не, калі ваше жыццё параўнаць са свечкай, то пасля таго, як гэта вып'еце, застанецца малюсенькі агарачак. І праз паўгода згаснеце ціха, непрыкметна і без пакут. Ніхто не ведае свайго часу, а вы будзеце. І ведаеце, чароўная панна, я купіў. Я аддаў гэтаму ведзьмаку ўсе грошы, што браў на дарогу. Вось за гэтую бутэлечку. Зараз праклінаю сам сябе, ну нашто мне гэтая атрута? Далі Бог, ачмырэнне нейкае найшло. Не збіраюся ні сам піць, ні кагосьці частаваць. Вы бачылі, дурня? Еду галодным, бо не маю за што купіць кавалка хлеба ці жменю аўса для коня, а да Вільні? Да Вільні яшчэ 2 дні? Вунь, стайня! Адвядзіце туды коней, пасля прыходзьце да мяне ў палац. Мы разам павячэраем, і вы раскажаце пра Кракаў падрабязна. Дякую, чароўная панна. Чым толькі я змагу адплаціць за такую ласку? Шчыраю размовай. Добра. Каханы мой, няўжо ўсё гэта праўда? Няўжо цяпер душой ты не са мной? Кракаў, каралеўскі палац. У пакоях каралевы Боны браты Радзівілы. Мы дзякуем вам шчыра, каралева, за тое, што ў такі нялёгкі для вас час вы змаглі прыняць нас. Слухаю. Кароль, як? Надзеі, князь, ужо зусім няма. Наш уладар паўстане перад Богам не сёння, заўтра. Літасцівы Бог, прымі свайго пакорлівага служку ласкава і занадта строга не судзі. Я слухаю. У Кракаў нас прыслалі 2 абавязкі перад сваім родам і перад каралеўскаю сям'ёй. Я слухаю. Адкрыць я тайну мушу, наша сястра і сын ваш Жыгімонт каханнем моцным звязаны. Няўжо? Паверце, я хацеў гэта спыніць, сястра яму не пара. Гэта праўда. Але яна не цацка для забавы. Род Радзівілаў самы годны род у вялікім княстве. Я зрабіў усё. Усё, што толькі мог, каб перашкодзіць ім сустракацца. Ну і ўрэшце што? Ды іх нядаўна тайна павянчалі. Што, гэта праўда? Праўда, каралева. Я з тым плябанам сам размову меў. Вянчаў ён іх па просьбе Жыгімонта. Ці па загаду. Гэта можа быць.
Ды толькі ўсё, што робяць па-зладзейску, у потайкі цішком не трэба Богу, а значыць, не патрэбна будзе ўсім. Я гэты шлюб ніколі не прызнаю, і Польшча не прызнае касцёл, бо з прынцам можна ў потайкі кахацца, ды толькі нельга ў потайкі вянчацца. Ён не жаўнер, а будучы кароль. І жэніцца ён з габсбургскай прынцэсай. Яна чакае ад яго дзіця. Вось спіс каханкаў вашай сястры. Усіх каханкаў пасля смерці мужа. Калі ў ім праўды толькі напалову, што напалову? Толькі 1/4. Ёй пазайздросціць можа куртызанка. Няпоўны спіс. Дадайце свайго сына. Ён у яе не першым быў, але ён у яе апошні, каралева. Апошні самы. У яе гады занадта рана ў гэтым ставіць кропку. Яшчэ ўсё будзе. Не, ужо не будзе. Ёй без яго не жыць. Яна памрэ. Каб ад кахання людзі паміралі, усе гарады даўно пустымі сталі. Паслухайце, нашая сястра не хоча быць каралевай. Яна хоча кахаць і быць каханай. А сын мой хоча ці не хоча, а павінен быць каралём Польшчы. І побач з ім будзе жанчына, якую ні ў чым не змогуць папракнуць ні Бог, ні людзі. З вышэйшых асоб каралеўскага роду людзі бяруць прыклад ва ўсім. Вы жадаеце, каб маладыя жанчыны кароны жылі па прыкладу сястры вашай? Думаю, вы гэтага не жадаеце. Сястра народзіць сына Жыгімонта. Пра гэта ведаюць і ў Польшчы, і ў Літве. Цалуем ваши руки, королева. Ліцвіны каралеве пагражаюць і зброі лічуць грэшную сястру. Мнішак! Слухаю, моя каралева. Ну як адбыўся ваш ваяж у Вільню? О, найяснейшая каралева, гэтым разам я змог дабрацца толькі да Нясвіжа. Нейкі літоўскі вядзьмар з пушчы прымусіў мяне купіць у яго бутэлечку атруты. І на што яна мне была? Слова гонару, ён зачараваў мяне, і я зачараваны аддаў яму ўсе грошы, што браў з сабой у дарогу. Все 100 дукатаў. Колькі? 200. Дык вось, узяўшы мае 300 дукатаў, ён даў мне малюпасенькую бутэлечку. Калі яе выпіць, роўна праз 6 месяцаў, дзень у дзень, гадзіна ў гадзіну, аддасі Богу душу. Не, вы чулі? Ці варта было за гэтую дрэнь аддаваць 400 дукатаў? Дапусцім, я з'ехаў з глузду і выпіў гэтае зелле. Чакаю, каб роўна праз 6 месяцаў, гадзіна ў гадзіну аддаць канцы. А калі мне раней камень на галаву зваліцца? Ці ліхаманка, якая прычэпіцца, і я памру раней? За што ж тады я аддаў свае 500 дукатаў? Так. Калі Бог хоча пакараць чалавека, ён перш-наперш пазбавіць яго розуму. Я ехаў галодны. А уяўляеце, як бы я мог пагуляць на свае 600 дукатаў? Дзякуй Богу, я неяк дабраўся да Нясвіжа, і сястра нясвіжскага князя, дай ёй Бог добра і усялякай радасці, даведаўшыся, што я па дурноце сваёй згубіў 700 дукатаў, ласкава прыняла мяне, накарміла, напаіла і нават дала грошай на дарогу. Колькі? 2 дукаты. Але што такое 2 дукаты ў параўнанні з тымі 800, што гэты пушчанскі змей выцягнуў з мяне? Больш таго, ад'язджаючы,
Я забыўся ў ласкавай панны гэтую гадасць, гэтую атруту на стале. Не дай Бог яна яе вып'е. Хіба вы не папярэдзілі яе? Як можна, наяснейшая каралева? Канешне, папярэдзіў, усё расказаў і пра 6 месяцаў, і пра тое, што аддаў за гэтую бутэлечку аж 900 дукатаў. Ты атрымаеш 1000 дукатаў. І пра гэта не варта нікому расказваць. Што вы, моя каралева, нават на споведзі? Няхай мне падрыхтуюць экіпаж. Куды паедзе каралева? У Вільню. Вільня. Замок Барбары Радзівіл. Паехаў ты, і добрае ўсё з табою з Вільні з'ехала таксама. Змрок надышоў, і холадна паўсюль. Завялі ружы, і камін не грэе, і сад ля замка сумны і пусцее. Цябе я, любы, удзень і ўночы сню, балюча слухаць пра цябе хлусню. Пачуй здалёку голас сэрца мой. Прыйдзі хутчэй, прыйдзі, ды супакой. Мы з Кракова. І што там? Жыгімонт, парушыўшы ўсе мяжы прыстойнасці, сам паехаў сватацца да Габсбургаў. Гэта няпраўда! Праўда, і пра гэта пляткарыць уся Польшча. Ён каралеве маці гаварыў: прынцэса найцудоўнейшая ў свеце, яе любіць, будзе на каленях прасіць яе рукі, бо ён яе кахае. Няпраўда гэта! Праўда! Сэрцам чую, ён мне не здрадзіў! Ён душою тут! Было бы лепш, калі б ён быў тут целам. Барбара, ты не цяжарная, нам шчыра адкажы. Ды не! Так што, корона будзе без нашчадка? Барбара, ты павінна нарадзіць. Ды як? Ты павінна нарадзіць. Ад яго дзіця ў мяне не будзе! Было б дзіця, няхай не ад яго. Ад каго яшчэ? Што ты гаворыш, божа мой? Мы столькі часу стогнем пад каронай, з часоў Ягайлы, а твой родны сын узыдзе на престол, і будзе ён ліцвін, і княства наша стане каралеўствам. Пакінь мяне! Здараецца такое на 300 год адзін і толькі раз. Ліцвіны пра цябе складуць паданні. Куды мяне ты клічаш, брат? Ды ты вар'ят! Вар'ят, вар'ят! Твой абавязак! Ён мой абавязак! Твоя радзіма! І радзіма ён! Брат, бацька, увесь сусвет! Сидзіце, звочні! Паслухай, ты супакойся і падумай добра. Не трэба ж забіваць. Наадварот, ты дай жыццё і дай Літве надзею. Бывай, сястра. О, людзі, людзі, шануйць тых, хто і ў граху, і ў брудзе. Калі ж ты вырашыў на светлы шлях звярнуць, імкнуцца зноўку у пекла зацягнуць. О, Боже! Королева! Устаньте, устаньте, дитя мое.
Гэта не вы, а я павінна апусціцца на калені і маліцца таму высокаму пачуццю, якое дам вам Бог. О, светлая каралева. Мой сын кахае вас, кахае глыбока, шчыра, самаахвярна. Кахае так, як не могуць і не павінны кахаць намеснікі Бога на зямлі. Яго душа разрываецца паміж вамі і святым абавязкам дзяржаўнага мужа перад айчынай. Гэта праўда, што каралевіч Жыгімонт сам паехаў да габсбургскай прынцэсы Кацярыны? Праўда, дзіця маё, я магу паклясціся на Бібліі. Тым, хто служыць народу, сваёй айчыне, амаль ніколі не даводзіцца казаць тое, што ён думае, і рабіць тое, што хоча. Абавязак, лёс. Чым я магу аддзячыць сваю каралеву за той гонар, які... Мой тайны візіт да вас – гэта клопат пра будучага караля Польшчы, пра свайго сына. І ў гэтым я таксама магу паклясціся на Бібліі. Я слухаю сваю каралеву і зраблю ўсё, што яна мне загадае. Вы кахаеце каралевіча? Мне добра, калі яму добра. Калі яго вочы свецяцца радасцю, я адчуваю сябе на нябёсах. Вы кахаеце. Вы прыехалі загадаць мне, каб я больш не бачылася з каралевічам? Не, гэткай пакуты ні ён, ні вы не здолееце стрываць. Я прашу вас прыбыць да двара каралеўскай мосці. Навошта? Каб стаць маёй фрэйлінай. А яго высокасць ажэніцца з аўстрыйскай прынцэсай? Так. Але ж мы з яго высокасцю павянчаныя. Святая царква ніколі не прызнае гэты шлюб. Як жанчына, як маці я прызнаю. Польшча не прызнае. Душа Жыгімонта разарвецца паміж вамі і Польшчай. Пашкадуйце яго, Барбара. Што мне рабіць? Даць згоду быць маёй фрэйлінай. Вы будзеце штодзень бачыць караля, ён будзе бачыць вас, а я здолею паклапаціцца пра вашае дзіця. Я не маю дзяцей. Я пра таго, хто будзе. У мяне дзяцей не будзе. Вы упэўнены? Мне не 12 год. Я ўсё адно чакаю вас. Я фрейлина. Я фрейлина. Быть побач и быть далёк от тебе. О, не. Такой пакуты не знайсці ў пекле. Я побач. Іншае ж цябе цалуе, лашчыць. Божа! Божа! Пекельны жах з маёй душы здымі. Даруй ты мне і грэшную прыми. Баль отшумел, и тишина вокруг. У чорным небе дрэмле ясны месяц.
Облитый тьмяным сребром лес и дом, и более не чутно птушиных песен. Усімі зоркамі мяне цалуе ноч. Ласкавы ветрык лашчыць грудзі і гладзіць цемра мне павекі вочы. Я зведаю, чаго не зведаць людзям. Барбара откарковывая бутылечку, что покинул Мнишек, и выпивая. Кракаў. Каралеўскі палац. У Польшчы яшчэ слёзы не прасохлі пасля нядаўняй смерці караля. А ты рвешся ў Вільню? Так, да жонкі. Яе ніхто ніколі не прызнае. Сенатары і біскупы даводзяць, што ты абразіў іх, што ганьба выбар твой для іх усіх. Я не прыеду на каранаванне, так. Ад цябе адвернецца ўся Польшча. Мне Польшча без Барбары не патрэбна. Хай гэта ведае і канцлер, і сенат. Усе, хто пасылае ёй праклёны, я лепей адракуся ад кароны, чым ад яе, і з'еду ў Літву. Каранаванне будзе. Бывайце. О, страшны сон. Ліцвінка ўжо на троне. Мнішак. Слухаю, моя каралева. Вам належыць неадкладна выехаць у Літву і выправіць сваю памылку. Якую памылку, каралева? Мне сасніўся нядобры сон, як быццам пушчанскае зелле, якое вы незнарок пакінулі ў Нясвіжы, выпіла маленькая дзяўчынка. Калі каралева сніла сон? Сёння ноччу. Сны ў ноч на нядзелю ніколі не спраўджваюцца. Тым не менш, у мяне неспакойна на душы. Выязджайце зараз жа. Я паеду зараз жа, забяру гэтую бутэлечку і закапаю дзе-небудзь у лесе. Навошта закопваць смяротнае зелля ў зямлю? Прывязіце яго сюды. Слухаю, моя каралева. Нясвіж. Палац Радзівілаў. Я только из Вильни. У замку мне сказали, Барбара переехала до вас. Барбара тут? Так тут яна, ды бачыць вас не хоча. Я не хочу, каб бачыліся вы. Яна моя сестра, якая з вашай ласки захварэла. Что з ёю? Чужие нема хваробы, калі душу параніць. Где яна? Ваша вялікасць, я прашу. Мне что, покликать стражника у Барбара где? Покиньте нас, прошу. Барба, любая. Скажите мне, король, як ваше найкаштоўнае здароўе? Ужо цудоўна. Я надзвычай рада. Калі ваш шлюб? Да роўна праз 2 тыдні. Мне загадаеце да Вавеля прыбыць? Прашу, малю і загадаю, бо я на гэта трошкі права маю. Вядома, мой король. Што з вами? Так, глупства пройдзе. Вам направду дрэнна. У ложак хутенька. Мне жонка не патрэбна нядужная, а ў Польшчы каралева павінна быць прыгожай і здаровай.
У хуткім часе будуць нас каранаваць. Мяне? Каранаваць? Каго ж яшчэ? Вы моя жонка, значыць каралева. Ці ж не казалі вы, што любіце прынцэсу? Казаў, люблю як родную сястру. Яе вы цалавалі? Яна сама мяне пацалавала і пажадала шчасця мне і вам. Жывіце доўга, смерць сустрэньце разам, кахання Бог вам даў. Дык не згубіце з часам. Я грэшніца. Барбара, цябе пакрыўдзіў, можа, незнарок. Я грэшніца. Я грэшніца, о Божа, за самую пачварную хлусню. Страшней недагаворная праўда, я грэшніца. Даруй мне, мой каханы. Барба! Барбара! З'яўляецца мнішак. Каралева сказала, што бачыла свой сон у ноч перад нядзеляй. Ды з самай занюханай знахарцы вядома, што гэтыя сны спраўджваюцца толькі да апоўдня. У тую ж нядзелю, перад якой быў сон. І калі ён спраўдзіўся, дык беднай дзяўчынцы нічым не дапаможаш. А калі да апоўдня маю бутэлечку ніхто не чапаў, дык сон каралевы быў пустым і нічога нікому не пагражае. І ў тым выпадку, і ў тым няма ніякага сэнсу шукаць гэтую бутэлечку. Ды гары яна гарам! Але ж каралева запатрабавала, каб я яе абавязкова прывёз. Дык што з таго? На гэтай зямлі столькі атруты, столькі гадасці. Знойдзецца што-небудзь і для каралевы. Тады чаго ж я сюды прыязджаў? Не свіш? Палац радзівілаў? Файныя мясціны? Чаму б і не прыехаць? Кракаў. Кафедральны сабор. Каранацыя. Прымі нас, усялітасцівы Божа. Прымі як непадзельнае адно. Прымі як непадзельнае адно. Прымі нас, усялітасцівы Божа. Адна душа, адно жыццё і кроў. Бог ёсць любоў, і мы цяпер любоў. Бог ёсць любоў, і мы цяпер любоў. Адна душа, Адна душа, адно жыццё і кроў. адно жыццё і кроў. Няхай твой грозны гнеў нікога не кране. Даруй усім, і ўжо апошні мне. Барбара, што з табой? Бывай, мой любы, Чаму бывае? я грэшніца. Ніхто, няма нікога без граху на свеце. Каханне наша ўсё нам даравала. Я злу поверила, і грэшнай болей стала. І незямны, нябёсы ў строгі суд абвесціць справядлівы свой прысуд. Мой любы,
плакать. Нясвіж. Лето 1551 года. Парк перад замкам Радзівілаў. Ноч. А каралю з Нясвіжа трэба з'ехаць. І тэрмінова. А чаму? Чаму? Мы трошкі загуляліся з чарцямі і пратапталі сцежку на той свет. Яна па гэтай сцежцы і прыходзіць, і па Нясвіжы ходзіць. Да хто яна? Сястра ваша, Барбара. Я 3-й тыдзень па начах ужо не сплю, і Бога хоць не веру, а малю, каб заступіўся. Чуеце? І зноў рыданні, стогны, плач у вашым парку. Да гэта вечар. Не, гэта здань Барбары. Я сёння сам убачыў вунь там, паміж 3 ліп. То, можа, гэта Бжэнка? Не, не Бжэнка. Яна была са мной, каля мяне, а тая калыхалася ў паветры ў адзенні чорным і плыла між дрэў. Дзе ўсё было? Покажите. Заснуть бы так, каб не прачнуцца зноў. Бог ёсць любоў. Бог ёсць любоў. Сысці ў нябыт, як бы прыйсці дамоў. Бог ёсць любоў. Бог ёсць любоў. І ў спёку холадна аж стыне ў сэрцы кроў. Бог ёсць любоў. Бог ёсць любоў. Пакута вечная, як кара ўсіх багоў. Бог ёсць любоў. Бог ёсць любоў. Ваша великость! Ваша великость! Я прошу вас, отпустите меня. Мне страшно. Яна меня задушить. А за что? Хіба я виноватая, что подобное на яе? Я ее ничего дрэнных не зрабила. Мне страшно. Мне страшно, коли вы глядите на меня. Мне страшно, коли вы дотыкаетесь до меня. Ваша великость. Ваша великость! Ваша великость! Мнішык утопіўся. Ну вы ж ведаеце, там сажалка. І ён скочыў і каменем на дно. Усё. Не достать. Я жить хочу. Не загражу ніколі. Молиться буду вечно за яе. Я выйду замуж. Коли меня кто возьме. За что? За что ее помстить мне? Я перед ее ни у чим не виновата. Я не сама. Меня сюда привезли и загадали, как любила вас замест яе. Отпустите меня, ваша великость. Завтра тебя отвезут до бацькі у Краков. Дякую. Не, я сегодня пойду, пешки пойду. Як хочеш. Я загадаю, каб табе далі грошай. Не трэба, ваша великость. Як хочеш. Бывай. Дякую, ваша великость. Дякую, хай вас Бог прилашчить у вашем горе и отчае. Дозвольте вам руку поцеловать, только к королю. Ну, и не трэба. Не трэба. Ну и не трэба. Не трэба. З'яўляецца чорная панна. Ходи сюды, кахан. Померла ты, и я с тобой забраны. Журба моя держава, мой престол, змрок на души, як у осеннем лесе. Бай отшумел,
і ціша навокол. Каханая. У чорным небе дрэмле ясны месяц, Барба. абліты цьмяным срэбрам лес і дом, Любая. і болей не чутно птушыных песень. Родная. Усімі зоркамі мяне цалуе ноч. Адзіная. Ласкавы ветрык лашчыць грудзі Не пакідай мяне. і гладзіць цемра мне павекі вочы. Не пакідай. Я зведаю, чаго не зведаць людзям. Даруй. Даруй мне. Літоўская прыгажуня Барбара Радзівіл была каранавана як каралева Польшчы у снежні 1550 года. Роўна праз паўгода 8 мая 1551 яна памерла. Пахавана у Віленскім саборы. З яе партрэта быў намаляваны абраз маці боскай вострабрамскай. Вечны помнік вялікаму каханню. Бог ёсць любоў. На канале Культура гучала радыёверсія спектакля нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «Чорная панна Нясвіжа» па аднайменнай п'есе Аляксея Дударава. Над запісам працавалі рэжысёр-пастаноўшчык, народны артыст Беларусі Валерый Раеўскі, кампазітар Віктар Капыцько, рэжысёр радыёверсіі Ліка Пташук, гукарэжысёр Валерый Бяляеў, рэдактар Уладзімір Трапянок. Ролі выконвалі ад аўтара заслужны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, лаўрэат дзяржаўнай прэміі СССР Аляксей Дудараў. Барбара Радзівіл, магнатка Вялікага княства Літоўскага, актрыса Валянціна Гарцуева. Жыгімонт Аўгуст, польскі кароль, акцёр Павел Астравух. Радзівіл Чорны, нясвійскі князь, стрыечны брат Барбары, акцёр Аляксандр Паўлаў. Радзівіл Руды, ваявода, родны брат Барбары, заслужны артыст Рэспублікі Беларусь Ігар Дзянісаў. Бона Сфорца, польская каралева, маці Жыгімонта Аўгуста, заслужная артыстка Аўтаномнай Рэспублікі Крым Алла Ельяшевіч. Мнішак, прыдворны, акцёр Сергей Чуб. Бжэнка, актрыса Валянціна Гарцуева. Прэм'ера радыёверсіі, зробленай каналам Культура, адбылася летась у чэрвені.